Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Добрый вечер, вітаю тебя, Сержук. Давно не бачились. Да, давно не бачились, Иван, я вельмі рады. Сёння мы, як і заўжды, працягнем знаёміць наших телеглядачоў з самымі цікавымі і сёння знакамітымі жыхарамі нашага горада. І зноў у нас у эфіры тэатр «Лялька», яго акцёры. Я думаю, што гэта не можа надакучыць, і таму у нас сёння маладыя акцёры, вельмі таленавітыя, яскравыя, цікавыя. Трэба хутчэй знаёміцца. І пачынаць. З вами сёння Іван Павюченко. Сержук Марков. Прамы эфір тэлеканал Віцебск мы пачынаем. Шановне гаспадарства, як мы ўжо сказалі, у нас сёння ў эфіры акцёры тэатра «Лялька». І гэта рэжысёр, музыка і акцёр Міхал Клімчук. І акцёр тэатра і кіно, харэограф, танцор і выкладчык Віцебскага дзяржаўнага каледжа мастацтва, культуры і мастацтва Сергей Толкач. Я нічога не забыўся. Вось такія маладыя, а ўжо, да, такія рэгаліі пайшлі. І пачнем адразу з віншавання Міхала, таму што ў Белгарадзе, гэта ўжо увесь горад ведае, у Белгарадзе атрымалі прыз за лепшую мужчынскую ролю. Гэта спектакль «Спакуса», так? Да. Гэта першая такая сур'ёзная ўзнагарода? Ну, лично для меня да. Потому что других не было пока. Ну, театр «Лялька». Ну, после премьеры этого спектакля, да. Ну, это как бы проводится голосование наше внутри театральное, и все голосуют за лучшего. Ну, вот как бы проголосовали за меня тогда. Ну, як эмоции, калі вось адразу вось гэты прыз? Ну, мы вось з Іваном просто такие, у нас таких титулов нема и таких призов, да? Пакуль что вось цікава. Ну, когда среди своих, это как-то, ну, это приятно, это очень приятно. Это когда люди, с которыми работаешь, которых уважаешь, и они признают тебя, вот что, да, ну, короче, заслужил. гэтыя ўзнагароды, яны маюць каштоўнасць. Конечно. Для вас. Не тое, что айна, что, ну, ўзнагароды і ўзнагароды. Нет. Не. Особенно на фестивале. Да яшчэ і ў Белгарадзе. Конечно. Ну, давайте вернемся крыху на пару дзён таму. Да, у вас адбылася містэрыя вельмі святочная ў тэатры «Лялька». Я ведаю, што вось Міхась гандляваў жывой і мёртвай вадой, якая карысталася большим таким попытом. Дело в том, что там условия были выпить сразу. То есть там были разлиты рюмки. И в одних была вода, живая, а у іншых других крыху такая змярцвелая. Да. Вот, и кому что попалось. Никто там не выбирал. Ну, ажиотаж таки был, певно, да? Ну, да, мы думали, будет все как-то намного тише, да, проще, как-то люди прям... Удзельнічалі толькі дарослыя, я так разумею. Ну да. Ну там что была ж мертвая вода. Конечно. Як там могли удзельнічаць дзеці, Іван? Так. Ну мы разлічвалі, што будуць дарослыя, але хтосьці працягнуў і дзяцей, так? На дарослы спектакль. Ну, не, мы іх сцераглі і папярэдзілі, карацей, выратавалі сітуацыю. А якое, ну, зараз гэты Хэллоуін, да, з кожным годам ён набірае такія абароты, святкуюць і ў клубах, і паўсюль там нейкія кінапрагляды робяцца такія ладзяць тэматычныя. Якое вось вашае стаўленне? Таму што, ну, я скажу зараз, напрыклад, у сацсетках, да, у інтэрнэце увогуле такія спрэчкі. Адны кажуць, чаму не, хай будзе такі там яскравы, да, такія рознакаляровыя гэтае свята, а іншыя кажуць, не, у нас такога не было, і навошта нам патрэбныя гэтыя там мерцвякі і гэтыя гарбузы, да, там з такімі страшнымі вачыма. Вось вашае стаўленне якое да гэтага свята?
Ну, лично мое мне безразлично. Мне все равно. Хотят, пускай отмечают, не хотят, пускай не отмечают. У Сережи может что-то другое. Да, Сергей, ваше ставление. Ну, я не фанат, але і не праціўнік. Потому что, ну, калі людзі разумеюць і адчуваюць гэта сваім, ну, там, яны ведаюць карані, там, паходжанне свята, і калі для гэтага важна, там, перапрануцца і нешта гэтым там выказаць, і нейкія абрады там зрабіць, то, калі ласка, конечно. Я не ведаю. Я не ведаю гэтых каранёў, не бачу іх на сваёй зямлі. У нас, ну, іншыя ёсць святы, так. Мы ж у тэатры, калі сабраліся гэта рабіць, подумалі, так, шмат тэатраў робяць такія піар-штукі, вечарыны такія тэматычныя, ну, гэта прываблівае гледача, там, ну, і гэтак далей. І мы такі будзем Хэллоуін там рабіць, так? Ну, там, упрыгожым тэатр, ну, і ўсё астатняе перад спектаклем. І потым большасць актораў сказалі, ну, гэта не наша Хэллоуін, не беларуская. І мы такія, ну, і праўда. Так, частка пачала там думаць. І Раці у вас таксама такі, да? Падзяліліся. Так, ну, то бок спрэчак не было, але мы усе гэта падтрымалі, што, ну, сапраўды, гэта такая калька атрымоўваецца. І мы, ну, фактычна па тэме атрымалася амаль тое ж самае, так? Ну, да. Ну, да. Страшылкі там розныя. І мы ўзялі нашу легенду. То бок не то, што нашу беларускую, яшчэ больш лакальна, нашу тэатральную, нашу віцебскую. Вось гэты пагорак, гэтая гара, дзе стаіць наш тэатр. Так. Вось гэту гісторыю пра белую панну, якая там жыла ў гэтай гары, гэтую легенду мы ўзялі, яе так абрамілі і, ну, то бок пад гэтую тэму зрабілі, ну, яшчэ одну такую праграму для гледача. Ну, з таким самабытным колоритом, все роўна. З нашим, я б сказал, лялькаўскім колоритом. Ну, давайте вернемся до вось такого самого пачатку творчай дзейнасці вашай. Да? Вы разам вучыліся ў Беларускай акадэміі мастацтваў. Так. Потым трапілі ў адзін тэатр. Як вось так атрымалася? Гэта было... Мы пойдзем толькі разам, да, ў адзін тэатр. Ці, ну, былі нейкія прапановы ўвогуле, магчымасці не менавіта ў віцебскі наш тэатр лялька, а кудысьці, напрыклад, у драматычны? Былі. Але прыехаў рэжысёр лялькі, паглядзеў Віктор Ігнатович. Так, паглядзеў на нашы экзамены. Ну, так заўсёды адбываецца. Рэжысёр прыязджае, глядзіць на іспыты там, ну, фінальныя, то бок на дыпломныя работы, на нейкія экзамены, і потым кажа, ты і ты, вы мне падыходзіце, хочаце да нас? Вось. І нас траіх узялі, так? Валеру, Мішу. Ну, куда ты делся? Валеру Зімніцкага. Так? Валеру Зімніцкага. А, вы разам у трох былі? Да. Так. Так. Вось. І прапанавалі, мы такія, ну, чаму б не? У тэатры былі, мы неяк ездзілі курсам, так? Да. Вось, у Мінску шмат тэатраў і можна было кудысьці трапіць, але як часто бывае, што куды хочаш не патрапіш, а куды патрапіш не хочаш. То есть ты не хотел? Куды? Ляльку. Я не ведаю. Не, насамрэч, я сапраўды не ведаю. Ну, таму што у тэатры я не працаваў у рэпертуарным, у такім, у дзяржаўным. Я не ведаю, як гэта. Ну, увогуле, сапраўды. Таму, ну, прапануюць і, здаецца, добрыя водгукі, рэжысёр і, ну, тым больш свае, вось, хлопцы, было не так страшна. Але ўсё адно ў мяне адбылася паўза. Вось. 5-й курс я называю, калі я в войску топтаў боты, пакуль хлопцы ўжо так адаптаваліся. Так, ну, вось, Міхась, глядзі, у цябе ўвогуле быў варыянт пайсці ў іншы тэатр? Мы ж не будзем хаваць, да, што Віктор Ігнатович, галоўны рэжысёр тэатра, гэта твой бацька. Таму ці былі іншыя варыянты? Ці адразу Віктор Ігнатович сказаў, што так, толькі да мяне? Предложений у меня никаких не было. Я никаких других вариантов не рассматривал. То есть я, грубо говоря, целенаправленно. То бок ты уже падчас вучобы ты ведаў, што ты прыйдзеш у беларускі тэатр лялькі? Не, ну кто знает, может, меня бы прослушали и не взяли бы. Ну, можа і так. Магчыма. Сергей, ось служба ў войску, да? Служба ў войску не адбіла жаданне працаваць у тэатры? Не.
толькі Ці узмацніла. толькі марыў, што калі гэта ўсё скончыцца і я пайду ў тэатр. Ну, хутчэй так. Так атрымалася, што ну, там у войску, дзе ўсё гэта тэатральнае і пачуццё сцэны там і ўсе гэтыя штукі, яны увогуле адсутнічаюць і нават крыху ў мінус. Ну, і гэта так хацелася, і адбылася такая сублімацыя, просто я ўжо гатоў быў рабіць што заўгодна там на сцэне, там танцаваць, спяваць, што-небудзь чытаць. Хай бы не атрымлівалася уже, я там мне так хацелася штосьці паспрабаваць, ну як па студэнцтву, там нейкія рэпетыцыі. І калі я ну, звольніўся з войску, мне трэба было граць спектакль у Менску, там ну, яшчэ там заставаліся некаторыя кантакты, і я там граў раз на месяц. І калі мне падышоў дзень, мне трэба было выходзіць, і ў мяне жах такі напаў, што я, можа, ўсё атрафіравалася, можа, я ўжо не ўмею, можа, я ўжо не разумею. Можа, толькі таптаць боты і ўсё. Ну, там жаданне было, але думаю, можа, я ўжо ну, штосьці такое страціў важнае там. Вось тут было страшна. Але не, можа, калі б я пайшоў войска да акадэміі, можа, што і змянілася. Але мне ўжо так паставілі нейкі там стрыжань, і я ўжо... Ну, у войску ўвогуле актыўна карысталіся тваім талентам? Не. Не? Прапанавалі. Ці ты хаваў гэтую інфармацыю? Ну, схаваць, конечно. Личное дело. Ну, вось, не, карацей казалі, ну, вось ты можаш штосьці там узяць, зрабіць, там, некую сцэнку там у клубе, там, нешта там для ваякаў смешнае зрабіць, ля-ля-ля, ну, будзе там табе звальненне там на суткі. Я кажу, дзякуй, мне ў гэтых умовах тут нічога не натхняе і давайте. Але потым я служыў у патрульнай роце, а потым 3 апошніх месяцы мяне такі перацягнулі ў аркестр. Хаця музычнай адукацыі я не маю, афіцыйна. Але вельмі хацелася. Але я хадзіў з такім вялізным бубнам на пузе і лупіў это. Калі ўсе бегуць марш-брасок, сустракаеш на фінішы з бубном. Ну, я пабегу таксама, конечно. Але потым, так, 3 месяцы напрыканцы ўжо гэта было клёва. Я з музыкамі там меў зносіны ля-ля-ля, вывучыў нават аплікатуру, там, гаму там на дудцы. Во як хацелася, да? Як хацелася трапіць у аркестр. Сапраўды, ну, то бок мы ў гэтую сцэну там у клубе. Юрый Антонов так пачынаў, дарэчы. Все наперадзе. Ну, вернемся все ж таки до тэатра. Распавядзіце, калі ласка, пра свае першыя ролі. Вось мне адразу сказалі, што у Михала такія адразу раз і Гервасій Валіваха. Сур'ёзныя ролі, ніякіх там такіх дробязей, да, там эпізадычных, а Гервасій Валіваха. Як было адчуванне? Не было такой адказнасці, што ой, людцы добрые, давайте там лепш пачакаем, я пакуль яшчэ не готовы, да? Нет, было очень волнительно, и было страшно, и я весь отпуск просто ходил, там стояли декорации, я смотрел видео, это же ввод, как бы получается. Я смотрел видео спектакля и приходил каждый день и ходил по декорациям, думаю, так, это вот тут есть же какой-то рисунок мизансцен, то есть там, здесь стоишь, здесь. И вот ходил так, ага, сам себя в голове прокручивал это видео, это сюда пошло, я туда пошел. Ну просто это же груз такой. Я пришел, там в спектакле практически весь состав актерский работает. И мне сейчас вот я пришел с академии, сын художественного руководителя, меня сразу... Отказность еще больше сказать. Да, ну-ка, чему там тебя научили? Тем больше, это ж не за ширмой, да, из лялька. Нет, в живом. Конечно. Было очень, да, но тяжело. Мне еще сказали, что все роли Медведева, якія ёсць, это так само твои. Вот это, як, это, ну, натхняе, ці яны уже надокучили Медведи? Я еще Дед Мороз. Я еще Дед Мороз. Зачем ты сказал? Дед Мороз существует. Приберите детей от экрана. Медведи, вернемся до наших медведей. Вось медведи. Медведи. Розныя ж ёсць легенды, да, нават і ў Беларусі, што там як татэмныя жывёлы і чалавек пайшоў ад мядзведзя. Вось адчуваецца нешта такія штукі, рэчы? Нет. Нет, сказал Миша с бородой. Нет. Ну вот в одном спектакле у нас есть тук-тук, кто там,
там мулька на гэты конт. Да, нават. я говорю, чаму мне заўсёды дастаюцца ролі мядзведзяў. Я что, тогда самой старости и буду мядзведзяў играть? Заслуженный медведь Республики Беларусь. А мой герой каже: Миша, у тебя голос толстый, вось ты медведь играешь. Ну, а Миша отказывает. Все, это моя повинность. Играть медведя. Я думаю, што мы зараз вернемся яшчэ да Сергея, да яго першай ролі, бо гэта таксама вельмі цікава, але спачатку Іван уже просто, ну, ён нервуецца, ён нервуецца і хоча навіны з інтэрнэта. Пачнем з фатаграфіі, якая здзіўляе ўжо на першы погляд. Пакажыце нам, калі ласка, гэтае фота. Яно было зроблена ў Бешанковічах, тут усё зразумела. Для нейкіх мэтаў чалавеку спатрэбілася салома, нават шмат саломы. Можа быць, ён яе везе на дачу, трэба нешта атуліць ці уцяпліць, не ведаю. Адзінакавы выпадак, падумаў я, бывае. І следам убачыў вось такое фота. Калі ласка, пакажыце нам. На гэты раз ужо ў межах горада такі ж самы аўтамабіль, толькі іншага колеру. Наўрад ці кіроўца хацеў зрабіць аўтамабілю... Рэклама аўтамабіля, здаецца. Ён хацеў зрабіць аўтамабілю хіпстарскую прычоску. Можа быць. Аднак у мяне таксама з'явілася зараз ідэя, што ён паспрабаваў яго уцяпліць на зіму, каб было цяпла. Зіма сапраўды ўжо не за гарамі. У апошнія выходныя кастрычніка ўвесь свет адзначыў новае для нас свята, дзень усіх святых. З кожным годам у Віцебску колькасць прыхільнікаў гэтага свята расце. У нас ёсць фота, калі ласка. Ох! Цяпер модна перапранацца ў страшныя касцюмы, ствараць жудасныя вобразы. Я выбраў некалькі фатаграфій з віцебскага інстаграма, якія можна паказаць па тэлевізары, таму што сапраўды сустракаліся і жудасныя, прафесійна зробленыя фота з макіяжам. Ну і вось што сапраўды наводзіць на разважанне, выклікае некаторую занепакоенасць. Наш аператар некалькі дзён таму знаходзіўся ў цэнтры Віцебска і выпадкова стаў сведкам рэдкай і дзіўнай з'явы. У небе над горадам... Гэта на Хэллоуін? Гэта... Так, у ноч на Хэллоуін было. Гэта велізарная зграя крумкачоў. Мы не ведаем, з чым гэта звязана. Можа, гэта флэшмоб з нагоды гэтага свята. Але наогул такая колькасць гэтых птушак у горадзе насцярожвае, бо ўсе мы ведаем, чым яны сілкуюцца і якія бываюць наступствы ад іх. Калі у вас ёсць разумнае тлумачэнне таму, што вы зараз бачылі, калі ласка, падзяліцеся з намі, напішыце нам у сацыяльных сетках, што вы думаеце аб гэтым. Вось такія навіны ў працягу нашай перадачы рубрыка «Афіш», а потым мы павернемся ў студыю і працягнем размову з нашымі гасцямі. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видвичи». Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо Витебска-Двина» приглашает на выставку Дмитрия Зайцева «Еще немного солнца». Посетители смогут оценить экспозицию декоративных панно и интерьерных композиций, которые представят Бересту как материал не только прикладного, но и изобразительного искусства. Начало в 10:00. Кинотеатр «Дом кино» представляет криминальную драму «Черная месса». Картина расскажет о Уайте Булджере, знаменитом бостонском гангстере, который 16 лет находился в бегах и был арестован в июне 2011 года в Санта-Монике. Булджер, которому уже за 80, обвинялся в рэкете, был замешан в 19 убийствах и в то же время работал информатором на ФБР. Чтобы не попасть за решетку, он исчез в 1995 году и 16 лет успешно скрывался от правосудия. Начало сеансов в 16:20, 18:40 и 21:00. В арт-пространстве Толстого 7 проходит фотовыставка Виталия Гоголя «Изнанка». Это жизнь изнутри. То, что остается невидимым для стороннего наблюдателя. Переживания, страхи, мечты и надежды, сокровенное и тайное. Здесь нет единственной верной трактовки. Это красота и убожество нашего альтер-эго. Национальный драматический театр имени Якуба Колоса представляет драму в одно действие «Восеньская соната» по произведению Ингмара Бергмана в постановке Игоря Бояринцева. Это спектакль-беседа, затрагивающий сложные психологические вопросы. Извечную тему отношений отцов и детей рассматривают будто под микроскопом, и зрители увидят, как случайные ошибки могут порой испортить судьбу человека. Начало в 19:00.
Арт-центр ВЗЭП приглашает на выставку Натальи Демшовой «Пара для маргинала». Зрители ожидают мастер-классы от художницы в жанре портрета, техники силуэта и открытки ангела или отпечатка. Начало в 10:00. Концертный зал «Витебск» представляет комедию по пьесе Людмилы Петрушевской «Он в Аргентине». В старом санатории встречаются две совершенно непохожих, сильных женщины. Одна – интеллигентная и холеная престарелая артистка, другая – простая, косноязычная, нагловатая уборщица. Что случится, когда они поймут, что у них гораздо больше общего, чем они могли бы предположить? Начало спектакля в 19:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на открытие асинхронного художественного проекта Руслана Вашкевича «Культ пролет». Художник представит новую серию шальных картин, иронизирующих над обществом потребления под названием «Витрины простыни». Презентация начнется в 19:00 с выступления экспериментального проекта «Монстрес», а в 20:00 состоится лекция-дискуссия журналиста, культуролога и писателя Максима Жбанкова. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видвичи». Каб ваше жыццё было больш яскравым і насычаным, абавязкова наведвайце культурныя мерапрыемствы нашага горада, і наша рубрика афішы, я думаю, вам вельмі ў гэтым дапамагае. Але ж вяртаемся до наших герояў і да першых роляў. Вось з Михалом мы уже разобраліся, з мядзведзямі яго і з Гервасіем Валівахам. Сергей, першая твоя роля была жаночая, графіня, так? Ну, была, ну. Ну, все ж таки падрабязней. Чаму ж так атрымалася? Вось Міхась адразу і мядзведзь, і Гервасі Валіваха, і графіня. Ці не было так, ну, крыўдна крыху? Не. Не? Не, было цікава. Гэта быў першы спектакль, дзе я працаваў, ну, ад пачатку, то бок без дапаўнення, без уводаў. І увогуле на пачатку на мяне не разлічвалі як на персанажа, які будзе на сцэне, ну, для гледача бачны. То бок планавалася, што я буду недзе за шырмай, там нешта дапамагаць акторам там і так далей. Але потым высветлілася, ну, падчас рэпетыцый, што такі патрэбен пяты чалавек. І дашылі на мяне касцюм. Вось, мы там, ну, то бок там апавядальнікі, ну, такая форма спектакля, што не толькі кожны за сваю ролю адказвалі, там апавядальнікі, мы там змены, лялік, ля-ля-ля. І адна наша актрыса спрабавала, так, гэтую на пачатку ёй дасталася, так? По-моему, Ганя. Ну, неважно. Карацей... Не скажем. Не скажем. У каго адабраў ролю. Карацей, мы ішоў працэс, і рэжысёр кажа: слухай, у адным з перапынкаў, не хочаш паспрабаваць графіню ролю? Ну, то просто такую адкрытую дурку трохі, каб, ну, відавочна, што мужчына грае жанчыну, то бок там лялька-марыянетка, і просто яе агучваць, і, ну, такім дурным змененым голасам, вось. Ну, я паспрабаваў, так, ну, яна эпизодичная, невеличкая. Ну, там все логично уложилось. Там, ну, же так. Принцесса любит все не настоящее. И получается и графиня как бы и не настоящая. Да. Вот. И графиня такая бегает, ну, там песни спевает. Вот. Вось и все. Атрымалася, что у спісе роляў я там Сергей Толкач и графиня. Ну, вось и все. Ну, гэта быў такі досвід, думаю, вельмі добры. Конечно, конечно. Ну, я вось да чаго хачу звярнуцца. Я так думаю, наши тэлегледачы думаюць, што такое, да, уже палову гадзіны сядзяць, панакідалі на стол лялек, што гэта і да чаго гэта. Мы адразу можам патлумачыць, што гэта лялькі са спектакля дэбютнага рэжысёрскага, да, дэбютная рэжысёрская работа вось Михала Клімчука «Горад клоуна Піка». Вось. Калі ласка, прадстаўце сваіх герояў. Ну, это не все. Ну, не все, ну, скажем просто. Это девочка Рина. Это девочка Рина, но она тут уже добрая. После того, как сломала себе ноги, она была капризной и плохой, и сломала себе ноги в итоге из-за этого. Может, кто еще не бачит, ты все не расскажешь. Так, а смысл тогда? Вот, девчонка-вершница,
тут она уже добрая, веселая, с поднятыми косичками и нормальными ножками. Это вот, как ее определить? Го, кобылка го. Кобылка го. Кобылка. Гэта кобылка, на якой, ну, на якой катаецца дзяўчынка Рына. То бок яна вершніца. Вось гэта капрызная. Так. Вось гэта ейная сяброўка, ну і партнёрка по арэне, по сцэне. Кобылка го. И она постоянно помогает клоуну, Усім. пику, Так. Такая- наводит на нужные мысли. так Ну, сказать. ведаеце, мудрая жанчына. Клоун Пик у нас Сергей, так? Да, да. Так. Галоўная роля у нас у Сергея. Так. Далей. Вось гэта што за Гэта- дзяўчына, жанчына? Гэта хто? Гэта танцмайстер горада Клоуна Піка. Ну, адразу бачна, сур'ёзная такая жанчына. Яна просто прафесіянал. Вось і ўсё. Як клікалі на пачатку? Анна Леонардовна. Ганна Леонардовна. Але потым нам захацелася зрабіць нейкі, перадаць прывет там Шагалу, і мы назвалі Белла Леонардовна. Вось. Яна нас Белла Леонардовна. Ну, гэта эпізадычная такая роля, але ну, адна з жыхароў горада Клоуна Піка. Леў Львович больш важкая роля, больш такі персонаж сур'ёзны. Вось. Валера грае. Так? Ну, Леў Львович, ён разважлівы, адукаваны, Інтэлігентны. добры, так. Вось у яго так варочаецца галава, калі ён чагосьці не разумее. Ну, можна тут бачыць і другую А галаву, вось гэта так? чыя галава? Гэта Яго ж. яго. А, гэта яго ж галава. Да. Я не ведаю, ці можна гэта ў эфіры паказваць, але яны, ну, карацей, мяняюцца. Ну, давайте покажем гэта. Гэта сакрэт, да? Зноў прыбярыце дзяцей, калі ласка. Раз і Оп. два. Гэта калі леў у нас захварэў, вось гэта яго здаровы твар, а потым ён захварэў і, ну, пасінеў, разумееце? Хаця дзеці я не один раз чуў. Это его бабушка! Он постарел! Ну, что-нибудь такое. Комменты такие. Он просто заболел ностальгией. Затасковал о своей родине. Ну і вось гэта сабачка, гэта хто? Гэта не адсюль, просто... Не, гэта не адсюль, гэта просто прыклад лялькі пальчаткавай. Гэта планшеткі. Так это называется? Это планшетки. Вось, Хірургічныя штукі такія. Іван, табе бачна? Ну, гэта бачна. Але есть рост. Гэта пальчатка. Ну, гэта, ну, не спецыяльна, не тэатральная, она просто у шапіку купленая. А, гэта ваша? Гэта моя асабістая, так, просто купленая. Ну, то бок цява і... Цява і цява. Ён можа знаёміцца з людзьмі у цягніку і дзе заўгодна. То бок ён... Вось, карацей, як Сергей знаёміцца з дзяўчынамі ў цягніку. З дзяўчынамі ад 8 до 12, так? Ну, а лялькі распрацоўваў хто? Ідэя была, Міхась, твоя? Это все художница. Это я нашел художницу в академии тоже в Санкт-Петербурге. В академии нашел художницу, которая учится. Она закончила уже. И вот я сказал, вот есть пьеса. Ты же тоже учишься. У тебя будет своя работа. У меня будет своя Трэба работа. дапамагчы. Да. И она с удовольствием взялась за это. И вот. Трэба сказаць, што Міша, ну, цяпер атрымоўвае наступную адукацыю рэжысёра. Ну, то чаму ён выступіў у ролі рэжысёра? Мы з ім вучыліся ў акадэміі мастацтва на акцёрскім, а цяпер ён... Так. Гэта, можа, дыпломная была? Нет. Не. А у нас, дарэчы, ёсць фота. Мы рэжысёры зараз папросім, каб нам паставіць. Вось, калі ласка, фота з гэтага спектакля. Ну, там клоун жывым планам вырашаны. Дарэчы, я ведаю, што вось Міхалу давялося яшчэ і папрацаваць са святлом, да, вось з усім асвятленнем спектакля такой якасці. З музыкай вы пеработалі? Не, мне вы сказалі, што са святлом вы займаліся. І з музыкай таксама, што музыку таксама падбіралі ўсё гэта. Вось гэта. Ага, у нас здымачкі яшчэ ідуць. Гэта трубы, оркестр? Так што са святлом? Не знаю, я просто иногда помогал нашему Саше Ворону светотехнику, да. Я просто сидел наверху, когда он направляет фонари, ему надо
как бы выводить фонарь, который светит, чтобы он его направлял. Получалось, что он включал фонарь, бежал вниз, направлял его, бежал наверх, выключал, включал другой, и вот так туда-сюда бегал. Я говорю, ну, Саша, ну, я... Дай дапамагу. Да. Ну, вось гэтая рэжысёрская першая работа. І адразу такое пытанне, я думаю, і ў нашых гледашоў, можа і ў акцёраў, вось быць сынам рэжысёра галоўнага тэатра, у якім працуеш, гэта складана для творчасці? Накладывает некую большую ответственность, отказанность, да, такое? чем если бы я просто Миша и просто Миша. Как бы тут взятки гладкие получается. А тут это, ну, не знаю, мы взялись с ребятами вместе. Я вот хочу поблагодарить всех актеров, потому что я не могу сказать, что это 100% моя работа. Это наша работа, потому что каждый туда вложил свое. Каждый хотел сделать достойную, хорошую работу. И мы вместе собрались, подумали и сделали. І няўжо ніхто не дапамагаў з прафесіяналу? Нет. Стоп. Так. То бок вы хочете сказать, что там не было профессионалов? Одни професіянали собралися. Профессионалы, але молодые. Ну, и насамрэч, ну, по-моему, никто не уплывал, то бок не было дапамог со стороны Виктор Игнатьевич батьки. зашел один раз на репетицию, да, посмотрел, так от начала до конца, по-моему, прошли в черновом варианте. И потом І не кажучи ні слова вийшов, так? Нет, он пару моментов озвучил, что ну вот тут вот так, вот тут вот сделайте что-нибудь. И Ну, вот такие тут вот. зауваги, А так, корыстные. Да. А так и все. И больше не Ну, то бок приходило. это правда, без допомог, ну, таких глобальных. Ну, добра, мы зараз вернемся яшчэ да спектакля, але у нас ёсць сюжэт пра беларускі тэатр лялька, і я думаю, разам паглядзім, і потым, можа, будзе яшчэ што абмеркаваць. Беларускі тэатр лялька завяршае гастролі па рэгіёне і рыхтуецца да новага юбілейнага 30-го сезона. Ён пачнецца з прэм'еры і адначасова дэбюту маладога рэжысёра Міхася Клімчука і мастачкі Дар'і Дубовік, навучэнцаў Санкт-Петербургскай акадэміі мастацтваў. Гледачам абяцаюць відовішчную тэатральна-цыркавую фантазію. Город клоуна Пика. Это вельмі такая цудоўная гісторыя, сучасная. Я думаю, что это будзе удалы спектакль. И я запрашаю всех на премьеру. Наступной премьерой будет у нас спектакль. Это «Умка» по оповести Юрия Яковлева. Так само вельми цікавый материал, вельми мне цікаво з ім працаваць. Будем мастачка из Санкт-Петербурга. З нами постоянно у нас уже не первый спектакль ставить. Наталья Бурнос и прозвище. Вот мы задумали этот спектакль. Потом, я думаю, будет Андерсон «Стойкий оловянный солдатик». И наступный спектакль будет для дорослых. У горадзе клоуна Піка задзейнічаны маладыя акцёры, для якіх гэты тэатральны сезон стане другім. Марыя Кавалёва за год у ляльцы ўжо паспрабавала сябе і ў ролі мачахі, і ў ролі чараўніцы. Мне кажется, сейчас у меня такое время поиск. Потому что если раньше я была уверена, что чего я хочу, сейчас такое вот как на воде. Я не знаю точно, чего я хочу, одного или второго. Пока что еще идут поиски. Вядомая юнаму гледачу папялушка Дар'я Зімніцкая раней працавала ў кіеўскім тэатры лялек. За свой першы сезон у Віцебску артыстка вывучыла беларускую мову. Сейчас уже немножко легче, потому что в любом случае в театре есть некая среда, в которой можно слышать, то есть я хожу, стараюсь на все спектакли, потому что, чтобы слышать живую белорусскую речь, чтобы она где-то оседала, поэтому сейчас легче уже, ну, надеюсь, что дальше будет только в удовольствие работать. Лялька і сама працуе з задавальненнем і дораць яго ўсім. Натхнёныя поспехам праектаў «Фэст на 7 вятрах» і «Лялечны квартал», лялечнікі задумалі новы гатычны квест, які стане альтэрнатывай Хэллоуіна і пакладзе пачатак новай традыцыі. 31 кастрычніка запрашаюць моладзь на
на мистерию у белой панны. Это необычный театр «Лялька», а это уже будет такая таинственная атмосфера, приглушенное освещение, маски, какие-то тени, тень белой панны, куклы, декорации, которые будут выставлены. Будет такой, как называется, квест. «Лялька» плануе поехать на международный фестиваль у Белгороде и принять удел у форуме «Асаблівы фестиваль для асаблівых гледачоў у Чебоксарах». У красавіку будучага года «Лялька» адсвяткуе юбілей. Дарэчы, білеты на мерапрыемствы можна набыць не толькі традыцыйна ў касе. З вясны працуе сістэма продажу білетаў онлайн і хутка з'явіцца праграма для смартфонаў. Ну, вось такія мерапрыемствы, што ўжо адбыліся, да, штосьці яшчэ толькі будзе, але вяртаемся да «Клоуна Піка». Рэпетыцыі таксама адбываліся у вас увогуле ў двары тэатра, так? І акцёры, я ведаю, што прапаноўвалі свае нейкія, да, варыянты, як сыграць, і вось Міхал, ён вельмі ставіўся да гэтага станоўча і не адмаўляў, што так, маё, і вось так грай. Як, мне зараз да Сергея больш пытання, як вось Міхась у якасці рэжысёра? Міхась у якасці рэжысёра, ну, ён недалёка Міхась рэжысёр адышоў ад Міхася сябра. А гэта не складана? Вось у гэтым выпадку не. Ну, то бок, не было. Мабыць, дзесьці гэта можа перашкодзіць. Тут пакуль што не было. Вось насамрэч, як сказаў Міша, мы сабраліся і туды давай. Не было нейкіх, ну, не ведаю, нейкіх левых людзей, то бок, мы там, калі мы яшчэ пачыналі ў рэп-пакоі, так, то бок, не на сцэне, ну, у двары, вы сказалі, там у нас, мы чыталі. Было лето, і у нас стаіць там такі пень, там скамеечкі, мы сядзелі, там кава, і мы чыталі. Ну, то бок, есть такой период, читка, ну, там, разбор по... Ну, обовязково такие застольный период, когда разбирается полностью вся пьеса. По событиям, по действиям, тема, задача, вот это все. Сидят, читают, разбирают. Просто звычайно это отбывается у мастацкага кіраўніка у кабинете, и все сидят, и все. Ну, а у нас не было дяді нейкага строгага, так? І мы, ну, пайшлі ў двор, Соніка. Добры Мішка быў. Так, ну, вось. І, ну, карацей, мы не паспелі неяк расхлябацца, але ўсё роўна гэта ўсё было накіравана на працу. І калі мы працавалі яшчэ ў рэп-пакоі, там нешта, як гэта сцэна будзе вырашана, як гэта з'явіцца, выйдзе, а хто ён такі. І Міша сядзеў. Мне там загуляліся, пачалі дурэць, ну, реально, кидать лялек, нешта там на голове стоять, и Миша сидит таки, так, трэба дурку валить. И мы просто, ну, почали валить, ну, самые невероятные идеи, потом, конечно, нечто там подрезалось, подаккуратилось так, и вось, понесли на сцену, что там, вось, вынесли. И, ну, тому это правда, что удел прымалі все. А давай вот так. Ну, Сергей, у самого тебе не з'является желание паспрабаваць у рэжысуры? Не. Ну, то бок, нейкія працы, ну, мне пакуль хапае выбудоўкі экзамена са студэнтамі. Ну, то бок, на гэтым рэжысура... Выкладчыцкая дзейнасць. Так. Ну, то бок, потому что показы... А як студэнты ставяцца? О, зорка прыйшоў, кіназорка, і тэатрал, ўсё, і з сабачкам такім. Знаёміцца з дзяўчынкай. Яны ходзяць на спектаклі, потым я спрабую з імі абмяркоўваць, але я не ведаю, я называю гэта хваробай статуса, можа яна прысутнічае, калі, ну, то бок мы у адносінах студэнт і педагог, і я не ведаю, можа яны баяцца штось сказаць адмоўнае, але я заўсёды пытаюся, што вы бачылі, што вы пачулі, што было, што спадабалася, што не, чаму? Ну, разбіраць, тому што гэта іх прафесія таксама. Вось і ўсё. Ну, большасць ім падабаецца, ну, і спектакляў, і, ну, з маім удзелам, і не з маім. Калі з маім, я потым расказваю нейкія там хітрыкі, як што адбывалася, як што насамрэч за кулісамі. Ну, то бок, я адчыняю прафесію, там, як умею, як ведаю, як магу. Вось як студэнт. А дайце здагадаюся, яны ўсё часцей ходзяць на вашы спектаклі амаль перад сесіяй. Не. На працягу года так. І лайки ў кантакце. Нет, сапраўды, гэта не працуе.
Ну, я, наверное, вот и... Не, я не жадаю в гэта верыць. Не, вот не спрабуецца, правда. И они цікавятся и ходят, ну, особенно. Не было такого, что я пришел на спектакль. Надо да, попробовать. залик. Надо попробовать. Але Я вам можна декан, паспрабаваць. я вам паспрабую. Ну, апошняе, пэўна, вось пытанне па рэжысёрскай такой, да? Міша, глядзі, гэта першы рэжысёрскі такі дэбют. Зараз яшчэ вось атрымліваеш такое хваляванне, калі спектакль ідзе, і вось асалоду нейкую, ці ўжо ў галаве нейкія іншыя праекты і задумы? Мне каждый спектакль, я хожу на каждый спектакль, и каждый спектакль я переживаю. И каждый спектакль это просто вот так вот, потому что еще же все зависит от зала. Когда зал начинает, ну, когда зал включается, дети реагируют, все просто все шикарно, просто стоишь и радуешься. А когда и детей не успокоить, это просто ужас. И я понимаю, как ребятам тяжело работать. И Миша, разумеешь, он допомагчы не может, Да, сидит я там, ничем не могу помочь. назирая. Однажды было такое, что просто вот пришла такая идея, вот если еще раз такой зал будет, вот просто взять, выйти и закрыть занавес. Вот просто зайти за кулисы и закрыть занавес. Или бывают такие шумные Это было просто ужасно. компахи. Ну, бывае. Ну, яшчэ, прабачце, ну, што датычыцца рэжысуры, ну, адукацыі ўсё ж такі, ну, не бумажка, дыплом, але адукацыі ўсё ж такі, ну, у Мішы ўжо 4 гады акадэміі пецярбургскай, ну, а вы кажаце, рэжысура і, ну, трэба штосьці там цяміць. Там інтуітыўна я нешта змагу там на вопыце, хоць на нейкім, але, ну, гэта будзе утрая больш часу. Тады звернемся больш да такой сферы, дзе прафесійнасць ёсць, да, твая, гэта удзел, напрыклад, у сучаснай харэаграфіі, у студыі сучаснай харэаграфіі Дзіяна Юрченка. Вось. І я ведаю, што, дарэчы, да «Клоуна Піка» таксама вось гэты пластычны эцюд таксама рыхтаваў Сяргей. Так? Ну, і як вось атрымліваецца так спалучаць усё гэта? Я просто бачыў, калі ў мінулым годзе на FMC, вось гэта правінцыя, здаецца, так, вельмі класная вось штука, насамрэч. Дякую. І вось гэтай цуды, ці хапае тэатральнай сцэны, каб рэалізаваць свае харэаграфічныя задумы? Гэта... Зараз зноў скажы, я не рэжысёр, рэжысіраваць не буду, я не харэограф прафесійны. Насамрэч, я ж таксама не прафесійны. Ну, я разумею. Просто я вечарамі вольнымі ад тэатра я займаюся харэаграфіяй. Вось Міша там музыкай. Вось таму Міша мне даверыў там, вось, ну, вось, зрабі гэты кусок так і так. Ну, трэба яго пра гэта і пра гэта. Мы робім, і ён, добра, вось тут так, падыходзіць. То бок, сцэна і яе ўмовы, лялькаўская, напрыклад, сцэна, ёсць такія ўмовы, ну, такі жанр, такі настрой, такі тэмп. І, ну, трэба там так зрабіць. Гэта ж не сучасная харэаграфія вялікай сцэны і, ну, іншыя цэлі. Мэты. Мішэні. Вось, і таму гэта, ну, не перашкаджаюць, а толькі дапамагаюць. Ну і звернемся да яшчэ адной падзеі ў тваім жыцці. Я думаю, што зараз ледзь не галоўная такая падзея гэтага году. Так, ты зняўся ў кароткаметражным фільме «Адной крыві» ў галоўнай ролі, які ўжо атрымаў галоўны прыз на кінафестывалі кароткаметражак, так, я разумею, у Вене. Сярод, што, 118 удзельнікаў было, так? 118 было адабрана, а заявак было 500. І ў Беларусі гэты ж фільм атрымаў залатую бульбу, таксама вышэйшую ўзнагароду. Ну, вось, тэатральная, да, пляцоўка і кінапляцоўка. Што больш зараз прываблівае? Што больш прываблівае, я не адкажу на гэта пытанне. Гаварі. Не, ну, глядзі, просто гэта быў першы такі вось досвед, вопыт у кінамастацтве? Не першы? Не, конечно. Гэта першы, які, ну, выбухнуў. То бок шуміха такая пайшла, цяпер СМІ там і ўсё справа. Ну, то бок, зноў там ужо лісты, да, там у кантакце пішуць і пішуць. Ну, не пішуць і пішуць, але пішуць. Але пішуць. Вось, ну,
адбылося, разумееце, калі б не гэты гран-пры, то ну, не было б такого шухера. Можа, ніхто не заўважыў бы, да? Так, тому що, ну, так. Ну і зараз ти плануєш далей вось працаваць у кінамастацтве? Разумееце, і тады я як планаваў. Просто ёсць прапанова, і калі ты ідзеш ёй насустрач, ну, мне цікава. Я кажу, окей, я приеду там на спробу. Мы там спробовали, режиссер кажет, ты подыходишь, коли ты можешь. Я чиняю театральный график. Вось, приезжаю в театр, кажу, поважанный театр, ці можна так поставить спектакль, каб тут мяне тыдзень не было, потому что мне на здымки. И театр, дякаваць Богу, так, ідзе насустрач, і тады я... Але такое бывало, что неадначасова бывало, что здымки, напрыклад, у Менску, потым начны цягнік, спектакль раніцай тут у Віцебску, і зноў увечары цягнік на здымкі на наступны дзень таксама, і зноў спектакль праз дзень. Ну, то бок здаралася, што і такое бывало. Ну, складана, але ўсё роўна гэты творчы працэс, я думаю, конечно, ну, то бок можна сесці і ўсё. Ну, вось тэатр. Да, вось рэпертуар ёсць. Ну, хацелася, і я ездзіў, это не адзіны праект, это просто адзін, які стаў вядомым, дзякуючы гэтым прэміям, дзякуючы, ну, камандзе. І ну, зараз ёсць прапановы далей здымацца ў кіно? Ёсць. Напрыклад, нейкім уже не ў кароткаметражным, а ў поўным метры ў галоўнай ролі? Не. Гэта нашмат далей, потому что індустрыя велізарная, вы ж разумееце, і ну, мы з некаторымі рэжысёрамі прафесійнымі і не вельмі абмяркоўваем зараз сцэнары і час. Ну, то бок кароткі метр фестывальнага характару зараз у абароце. Да, ён больш актуальны, я так думаю, да, што зараз вельмі цікава стала, каб не сядзець 2 гадзіны там экшана нейкага, да, што можна за 10-15 хвілін гэтую думку так змясціць, што і не трэба здымаць. Гэта называют трейлер. Паслухайце. Паслухайце мужчыну трейлер. Слухайце мужчыну. Так, не, ну кароткі метр, па-моему, лічыцца да 40 хвілін. Калі не памыляюся. І гэта адной крыві 15 хвілін хранаметраж. І з іншага ж боку, кароткі метр каштуе колькі, так? І, ну, і затраты меншыя. Таму гэта лягчэй здзейсніць, чым поўны метр. Ты, ну, акупіш, не акупіш. Ну, Сергей, глядзіце, калі зараз, ну, раптам, да, вось з'явіцца такая дылема, выбар, тэатр, кіно ці харэаграфія. Што, вось трэба выбраць адно. Очень много. Напрыклад. Театр, кино и хореография. Очень много выборов. Что пераможа? Ведаеце, ну, шчыра кажучы, пераможа кіно, калі за гэта будуць плаціць. Вось так. Ну, там, ну, так, ну, что тут крывіць уже? Да? Конечно. Потому что, ну, есть театральная зарплата, ну, і якую на пляцоўцы серыяла ці поўнаметражнае кіно можна атрымаць за один дзень. За 12 гадзін, разумееце? Ну, гэта правда. Не расчароўвай. То бок, і ў гэтых праектах кіно я здымаўся фры, бясплатна. Free donation. Free donation, абсолютно. Так, за ежу. Как сказал оператор, мы работаем за еду и в долг. Мы снимаем медленно, но плохо. И, ну, калі прапановы, я не ведаю, я думаю об гэтым, але, ну, і тэатр, конечно, каб мне не падабалася, я б даўно кінуў. Але гэта сапраўды рэч карысная і мне вельмі падабаецца. Добра, калі ўжо зайшлі пра такі сайдавы праект, да, Міша у нас яшчэ і знакаміты музыкант, гурт «Сны апосума», ну, не трэба ўжо так. І зараз новы альбом выйшаў у «Птиц все с собой». Первый пока, единственный. Да, першы і адзіны, ну, я думаю, што гэта проста першы, да, і будзе далей яшчэ. Якое месца ў жыцці займае вось гэты праект музычны? Не подсказывай. Большую часть моего времени занимает эта музыка. Мне
просто очень нравится, что мы делаем с ребятами. А Сергей не спробовали, ну, хоць разок браць вось яго досвід, скарыстоўваць у войску? Мы когда ездили великим на бубном. фестивали, на театральные, и был Валера, я и Сергей. И нам говорят, а вот, ребята, у вас же группа там, а сыграйте что-нибудь. И мы Сережу в качестве ударника. Ему привозили барабанчик, там, дарбуку. Он стучал, я на аккордеоне, Валера на гитаре, играли песни свои. Так мы в Литве дали 15-хвилинный концерт. 15 минут в Литве играли. А ці няма такой задумы і жадання зрабіць вялікі канцэрт-спектакль, ну, спалучыць, да, з неапосума музыку і яшчэ вось з такім з тэатральным дзеяннем? Есть, но хотение больше, чем возможности Такое и зрабіць шоу, пераплю времени. нас Pink Floyd. Вот есть, но возможности танцы и времени никак не позволяют. Все работают, у всех семьи, у всех дети, и не хватает просто времени. Остается время просто вот музыкой заниматься и все. Ну, а якія ролі яшчэ наперадзе у вас, як вы лічыце? Медведзей убираем. Гэта зразумела. Гэта ўжо карма. Не знаю. Роли. Нужно сказать. Ну, тады у нас уже час сыходзіць. Я думаю, тады не будзем мы, да, ўжо адкрываць, можа, такую Мы сами не тайну. знаем. Выдатная роль. Я хочу толькі пажадаць поспехаў вам ва ўсіх кірунках вашага мастацтва, да, Сергею, і ў кіно. Я думаю, што мы пабачым яшчэ не абавязкова поўны метр, да, у кароткаметражках, які будуць грымець, і пачуць новыя альбомы з неапосума, і вось гэты канцэрт-спектакль, і харэаграфічныя пастаноўкі новыя, і І зразумела ўсё гэта новыя... запісаць на відэа, зрабіць фільм таксама. Да. И, конечно же, новые рэжысёрскія вось гэтыя работы, новых спектакляў, натхнення і добрых, нешумных, уважлівых гледачоў. Я думаю, што на гэтым мы з вами развітаемся сёння, але ж прапануем паглядзець яшчэ разам з намі сюжэт. У нас чалавек ёсць, які прыносіць і смех, і радасць у горад. Гэта Александр Каренман, «Потрапь у телек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Мне нужны ваши приветы и мотоцикл. Это рубрика «Игра «Попади в телек» и Дуралей Каренман. Всем привет! Два здоровых кабана таких ходили по Марко-Сити, говорят, а чё вообще ситуация такая? Я говорю, пацаны, попадаем в телек. Ну, ребята, на самом деле веселые попались. Как вас зовут? Влад, Никита. Влад, Никита. Меня Александр. Жму ваши громадные, сильные руки. Ребят, вы где? Учитесь, работаете? Чем занимаетесь? Где? Студенты. Аграрный колледж. И вы? Лужесно, да. А, Лужесно. Ну, там здорово. Там же... Свет врач. Я знаю даже одного парня, Сергея, как-то, не помню фамилию, но вот у меня есть кореш Сергей, он тоже там учится. Ребят, но у вас же там есть, помимо вашего колледжа, есть еще кадетское училище. Да. Вот, такой вопрос, кадеты к вашим девчонкам не ходят? Да не ходят, там не пускают просто. Кадетов не пускают? Нет. Ну а вы к кадетским девчонкам ходите? Нет, это тоже не пускают. А вы боитесь, что ли, кадетских девчонок или что? Нет, мы их не видим. Ну вы там живете в общежитии, да? Ну и как условия? Ну, отлично. Нормально. Ну, жить можно. Девчонкам на простынях в окна лазите? Пока еще нет. А они к вам? Нет, тоже нет. А, вы на первом курсе просто? Да. Просто еще не знаете. Ну ладно, я вас тут научу. В общем, ребят, вообще, как вам Лужесно? Там же речка, да, рядом? Все, ходите? Западная Двина. Да. Дендропарк есть. Дендропарк, это что за оно? Лес, короче. Лес, да. У нас в Беларуси во всей стране очень много дендропарков, да, это леса, короче. Но, ребят, вы как будущие агрономы, скажите, пожалуйста, вы в этом году много картошки насобирали? Я не знаю, я ветврач. Да. Ты? Да. Много, да? Сколько мешков? Не считал? Какой же ты агроном, если ты не считал, сколько мешков? не ездили. Вы куда ездили? Колхоз не первый курс не ездили, колхоз. А дома просто у себя в огороде? Морковь ездили. Мешков 20. Мешков 20, так-то. Вот какое хозяйство настоящее. Большой огород? Сколько соток?
Не считал. Не считал. Что же ты за агроном, не считал? Сколько сот? А у тебя сколько соток? 20. 20 соток огород. Ну ты ветеринар. Сколько курей вмещается на... Или кур? Как правильно? Курей. Вот ветеринар сказал. Курей правильно? Серьезно? Нет, а на самом деле? Что на самом деле? Как правильно? Курей или кур? Кур. Ты же говоришь курей. Ну, я подумал. Правильно. Сколько кур помещается на 20 соток? Сколько голов? А целых кур? Это не посчитаешь. Не посчитаешь. Агроном, посчитаешь? Ну. Можно. Давайте, вот отсюда просто. А если я разобью? Если ты что-то разобьешь, то лучше убегай. Понял? Я очень быстро. Давай. Давайте. Поехали. Хорош, красава, с первой попыточки. Ну, теперь ты. Давай. Златан Ибрагимович, молодец. Теперь попытка номер 71, пожалуйста. Хорош, уголочек, красава. Передаю привет маме большой из Верхнединска. И бабушке, и дедушке. Тоже привет. Короче, давайте. Так, всем здрасте. Передаю привет бабушке, маме, папе. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? В телек попадаю с Каринманом, е-е-е. Вот такая вот красивая девушка сегодня забежала к нам на огонек. Как вас зовут? Меня зовут Кристина. Кристина, очень прекрасно. Скажите, пожалуйста, Кристина, ну вы учитесь, студентка? Нет. Все уже? Нет, я тут родилась. Смотрите, у нас есть 3 мишени, есть тир, есть баскетбольное кольцо, футбольные ворота. Попадая сюда, вы попадаете вот туда. Что выбираем? Тир. Здорово. Натягивайте, целитесь вот сюда и отпускаете. Хорош, попали в телек. Ну как? Ну не обязательно в центр, в телек попали. Ну а чем занимаетесь? Вы знаете, сейчас сижу дома. Как бы работала, теперь уволилась. Налог на тунеядство вас коснулся? Он же отменен. Уже отменили? Я свободен, я могу не работать. Все, пока. Стрела улетела в неизвестном направлении. Пойду искать. На сегодня все. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Спадзяемся, што Александр Карэнман сумеў абудзіць у вас спартыўны інтарэс да жыцця. Я нагадую вам, што пра вашу прыгажосць і здароўе заўсёды паклапаціцца віцебскі цэнтральны спартыўны комплекс. Даверцеся прафесіяналу. Мы, як заўжды, зычым нашим тэлегледачам шчасця, здароўя, кахання. І для вас зараз выступіць Міка Грабоўская з песняй «Моя». Пакуль, да заўтра. Празрысты свет ламает топит чорный снег, штодзённымі праменямі, нібыта камянямі, яго хавае і зноў да вады схіляе. А я іду па гэтым снезе, які, здаецца, зямлёю злезе. Моя весна, чорно-белая моя, окутала мою душу зноў у зноў. Цячэ рака, і колькі на зямлі тых сноў, што страпянуць душу. Жить худшей, знать для твоих вачэй и прижинаться з імі жа. Моя весна, чорно-белая моя, окутала мою душу
широка, и кольки на земле тых снов, что страпянуть душу.